Вітаю! Сёння мы паглыбімся ў адзін з самых, мабуть, трывалых і магутных вобразаў у гісторыі чалавецтва. І нашым правадніком у гэтым падарожжы будзе каментарый Мари-Ноэль Табу. Мы разам пройдзем па старонках Бібліі, каб убачыць, як вобраз пастыра раскрываецца, змяняецца і напаўняецца ўсё больш глыбокім сэнсам. І вось тут, канечне, узнікае пытанне, а чаму менавіта ён? Чаму пастыр? Гэты вобраз перасекае тысячагоддзі культуры. Давайте паспрабуем разабрацца, у чым яго сакрэт, чаму ён дагэтуль так моцна адгукаецца ў серцах людзей. І вось, каб знайсці адказ, мы якраз і звернемся да гэтага французскага каментарыя. Ён, нібы дасведчаны праваднік, дапамагае прыкласці сцежку праз розныя біблейскія тэксты і ўбачыць у іх адну суцэльную гісторыю. Гісторыю пра тое, як вобраз пастыра прайшоў шлях ад абяцання да свайго невераятнага спаўнення. Такім чынам, першая частка нашага разбору. Давайте пачнем з самага пачатку, з каранёў. Каментарый вядзе нас у стары запавет, каб паказаць, дзе і як власна нарадзіўся гэты ідэал пастара, той самы вобраз, які потом стане фундаментам для ўсяго. І вось гэтыя радкі з 22-го псалма, напэўна, знаёмыя многім. Але каментарій адразу звяртае нашу ўвагу на адну, ведаеце, вельмі важную дэталь. Калі гучыць слова «я», гаворка ідзе не пра нейкага аднаго чалавека. Не, гэта голас цэлага народа Ізраіля. А гэта, пагадзіцеся, надае словам зусім іншы маштаб. І паглядзіце, як это мяняе перспектыву. Калі Бог пастыр, то народ – гэта яго скарб. Гэта значыць, што гаворка не пра ўладу і падпарадкаванне. Не, гаворка пра ўзаемную каштоўнасць, пра глыбокую, асаблівую связь, дзе важныя абодва бакі. Дык у чым жа канкрэтна заключаецца роля гэтага ідэальнага пастара? Каментарый раскладвае ўсё па палічках. Ён збірае, вядзе, корміць, лечыць і нават абараняе ды бароніць. Гэта не проста назіранне збоку, так? Гэта поўная ўключанасць, гэта актыўны штодзённы клопат. Добра, з ідэалам разабраліся, ён велічны і ўсёаб'емны, але ж у гэтых адносінах ёсць і другі бок, так? Чалавечы. Як людзі адказваюць на гэты кліч? І вось зараз каментарый пераносіць нас якраз да гэтага моменту выбару, моменту, калі трэба адгукнуцца і далучыцца да статку. 3000. Толькі уявіце сабе гэтую лічбу. 3000 чалавек. Менавіта столькі, як распавядае кніга дзяянняў, адгукнулася на словы Петра ў дзень Пяцідзесятніцы. І каментарый падкрэслівае, гэта быў не нейкі імгненны эмацыйны выбух, гэта быў масавы, свядомы крок. Выбар, які змяніў усё. І як жа адбыўся гэты выбар? Каментарый паказвае нам вельмі выразную паслядоўнасць, сапраўдны шлях. Спачатку слова кранае сэрца. Потым з'яўляецца пытанне, а што далей? Што нам рабіць? Далей гучыць адказ «навярніцеся». І завяршаецца ўсё канкрэтным дзеяннем, хростам. Кожны крок, заўважце, лагічна выцякае з папарэдняга. І вось гэтае слова «навярніцеся». Што яно насамрэч значыць? Каментарый тлумачыць, што ў біблейскай мове гэта значна больш, чым проста змяніць меркаванне. Гэта літаральна развернуцца, зрабіць разварот на 180 градусаў. Калі ішоў у адным кірунку, то цяпер у процілеглым. Гэта поўная переарыентацыя ўсяго жыццёвага шляху. І вось вынік гэтага развароту, як выдатна сказана ў першым пасланні Петра. Былі як авечкі, што блукалі, а цяпер вярнуліся. Вярнуліся да пастыра, да ахоўніка сваіх душ. І тут мы ушчыльна падходзім да галоўнага пытання. А хто ж гэты пастыр? Ну што ж, адказ на гэтае пытанне каментарый знаходзіць у Евангеліі паводле Яна. Менавіта тут заслона прыўздымліваецца і асоба пастыра раскрываецца ва ўсёй паўнаце. І Євангелія адразу малюе нам вельмі кантрасную карціну. Тут ёсць две постаці, две супрацьлегласці. З аднаго боку сапраўдны пастар. Ён уходзіць праз браму, яго голас знаёмы, ён кліча па імені. З другога злодзей, разбойнік, ён лезе праз агароджу, голас яго чужы, а мета – красці, забіваць, губіць. Ставі, як бачым, проста максімальнае. Гэта выбар паміж жыццём і знішчэннем.
І каментарый звяртае нашу ўвагу на тое, як Ісус пачынае гэтую размову. І ён кажа: «Сапраўды, сапраўды кажу вам». Гэта не проста ўступ. Гэта, ведаеце, як барабанны дроб перад чымсьці надзвычайна важным. Ён дае зразумець, зараз правучыць нешта зусім новае. Ён не проста паўторыць старую метафору, ён укладзе ў яе абсалютна новы, асабісты сэнс. І вось гэты новы сэнс, ён проста ашаламляльны. Ісус кажа: «Я брама». Подумайце толькі. Ён не кажа: «Я пакажу вам браму». Ён кажа: «Я і ёсць гэтая брама». Ён не проста пастыр, які вядзе да бяспекі. Ён сам увохад у гэтую бяспеку, узбаўлення. І нарэшце кульмінацыя. Чаму ўсё гэта? Якая канштатковая мета? Ісус кажа: «Я прыйшоў, каб яны мелі жыццё і мелі ў дастатку». Вось яна, мета ўсяго гэтага шляху. Не проста існаванне, не выжыванне ад небяспекі, а жыццё з лішкам, жыццё на поўніцу. Такім чынам, каментарый правёл нас праз усю гэтую неверагодную гісторыю. Але ў канцы ён пакідае адно пытанне, якое выходзіць далёка за межы тэксту. Мы жывём у свеце, дзе тысячы галасоў крычаць, спрабуючы прыцягнуць увагу. І сярод усяго гэтага шуму, як распазнаць той самы, адзіны голас сапраўднага пастыра? Гэтае пытанне застаецца адкрытым.